Хутчэй. Тут важныя чыноўнікі разбягуцца. Добры дзень, у эфіры Радыё Свабода. Мы тут у Курапатах, каля крыжоў. І тут сабраліся прадстаўнікі грамадскасці, рэктар Акадэміі мастацтваў Міхаіл Баразна, аўтары праекту, які зацверджаны Мінкультам, Сяргей Аганаў, Вольга Нечай, прадстаўнікі Міністэрства культуры і вось вядомыя ўсім абаронцы Курапатаў. Гаспадар Алесь Чахольскі, прадстаўляю вас, вы гатовы зрабіць заяву. Так, шаноўныя сябры, урэшце рэшт праз год патаемных всех гэтых рэчаў, вот, фактычна калектыў сабраўся той, который павінен быў бы сабрацца год назад. Я кіраўнік грамадскай дырэкцыі Народнага мемарыяла Курапаты, чалавек, які больш за 20 гадоў са сваімі сябрамі, з вот гэтымі людзьмі, якія тут стаяць, вось, упарадкуем этот мемарыял, 26 гектараў. Мы тут прыбіралі, всё, ушаноўвалі памяць нашых невінна расстраляных НКВД людзей. Вось, і вот, у прошлым годзе вот, дзяржава вырашыла як бы ушанаваць таксама ўрэшце рэшт там, этой ахвяры. Але што за гэты год адбывалася? За гэты год адбывалася тое, што фактычна шырокага грамадскага абмеркавання не было. Не было сама створана грамадскага журы, чтоб увайшлі вядома, чтоб, разумееце, не было спрэчак, не было канфліктаў, не было вот, тое, што зараз вот, всё, вот гэта адбываецца. Няма галоснасці, і пачынаецца пасля таго, як пачынаюцца нейкія працы, пачынаецца, ну, незразумелыя рэчы. Так вось, бачыце, каб гэтага не было, год назад трэба было б, конечно, гэта всё сабрацца, зрабіць, абмеркаваць і вырашыць. Таму што это самое, вот гэты мемарыял створаны канцэптуальна на беларускіх хрысціянскіх нацыянальных традыцыях. Дарэчы, вот эта канцэпцыя ухвалена церквамі, касцёлам і праваслаўнай царквой. Подписал еще в 93 году эту концепцию Филарет от православной церкви, а от католического костела пробашч Завальнюк по доручению уже небожчика Казимира Свента. И вот это все в этой традиции так само зроблено. Тут больш, вот на гэтым самым месцы, непосредственно на тэрыторыі мемарыяла, нічога не трэба ставіць. Ёсць у нас целое поле, дзе павінна было бы створаны быць музей, дзе павінны быць памятныя знакі, дзе павінна быць сцена памяці і гэтак далей. Вот там на асноўная мемарыялізацыя. Што яшчэ можна было зрабіць вакол Курапатаў? Это мастацкая агароджа. Зроблены крыжовы перыметр. Крыж з'яўляецца уже элементам мастацкай агароджы. Так задумана, і мастакі так сказалі. Мы ж не просто так это ўсё рабілі. Мы кансультаваліся з вядомымі людзьмі, у спецыялістамі, скульптарамі, архітэктарамі і так далей. І вот гэта ўсё зроблена ў нашай нацыянальнай традыцыі. Што адбылося зараз і зараз адбываецца? Значит, это самое, памятны знак зроблены, прыняты таемна, разумееце, не, я яшчэ раз падкрэслю, не было ж, это самое, ніякага журы, ну, разумееце, да? Добра, прынялі. Што далей? Далей пачалі выбіраць месца. Пачалі выбіраць месца. А аўтары праекта зрабілі некалькі праектаў і прапанавалі, скажем так, і мы уже это самое тогда убачылі гэтыя праекты і, значит, убачылі гэтыя праекты і гэтак далей. Пашло абмеркаванне, але была прапанова, значит, і аўтараў двойчы, што, значит, чтоб не было ніякіх пратэстаў, не было ніякіх канфліктаў. Прытым у та самая церквы сказали еще одну рэч, чтоб не рушылі магілы, не рушылі, это самое, разумееце, да? Мы не ведаем, што зараз тут знаходзіцца. Там у, это самое, на ўваходзе мы ведаем, што фактычна там пахаванняў не было, і гэта адно з тых месц, которые і аўтары прапанавалі, і это было ўжо, скажем так, абмеркавала грамадскасць, нармальна было бы кампраміснае рашэнне. Адначасова робіцца брукаванка, адначасова робіцца там, чалавек уваходзіць, адпаведна, у, это самое, у мемарыял, значит, ён падыходзіць да этой капліцы, памаліўся там, ну, кожны прымае рашэнне, каля крыжа, каля капліцы. Але там всё это выглядала лагічна. Але самае, конечно, лепш, будзе памятны знак, і на гэтым мы настойвалі, конечно, вот в комплексе зроблен павінны быць нармальнымі, это самое, на полі. Все это прапаноўвалася. Пісаліся і звароты, тлумачылася это все. Але, значит, зноў жа ніхто з намі это не абмяркоўваў. Вот стаіць спадар Алексей Марачкін, ён таксама вядомы чалавек, значит, ён тэме. Чаму вот з ім не абмеркавалі? Чаму не абмеркавалі яшчэ шэраг людзей, это самое, разумееце? Не было вот этого консенсуса, і по гэтаму зноў атрымаўся канфлікт. Наша позиция, вот, абаронцаў Курапатаў, тых людзей, которые разумеюць, што адбываецца. Значит, мастацкая рада адбылася, ну, это спадар Баразна сам скажа, як і што адбывалася. Яны прынялі рашэнне, што надо вот ставить гэты памятны знак тут. Хотя, еще раз скажу, мы прапанавалі нормальное место. Аўтары проекта таксама прапанавалі гэта. То есть быў нейкі кансенсус уже, так? Не, вот надо вот зрабіць вот тут. Тут все, мастакі скажуць таксама. Тут все завершана кампазіцыя, тут нічога больш не трэба ставіць. По гэтаму наша агульная пазіцыя по гэтаму пытанню. Мы супраць вот гэтай пабудовы менавіта на Галгофе. Это кожны скажа. Все астатняе — это пытанне размовы, перамовы і гэтак далей. Мы супраць гэта. Это разбурае народны мемарыял. Гэта разбурае канцэпцыю, разбурае, ну, як кажуць, відовішчнасць, сапраўднасць гэтага мемарыяла. Разумееце, ну ніяк яно на этом месцы не палягае. Поэтому наша пазіцыя: значит, у нас будзе мірны пратэст, мы не собираемся тут бойкі нейкія учыняць і гэтак далей. Гэта будзе наш мірны пратэст, але все мы выказваем пазіцыю тое, што мы не згодны з пабудовай гэтага памятнага знака на гэтым месцы. Ясна. Давайте, можа, паслухаем астатніх. Давайте сюда. Ну, может быть. Вось аўтары. Да. Спадар Сергей і спадарыня Вольга. Вольга Нечай, Сергей Аганаў. Я Аўтары праекта. Быстро тогда скажу. Смотрите, во-первых, я, если можно, разделю некоторые вещи. Что такое сама по себе эстетика памятного знака, которую мы делали? Изначально на конкурс мы выходили даже с предложением примерно там вообще в целом концепции благоустройства. Но остановились на памятном знаке. Памятный знак как таковой, вот его и само решение, оно было не случайно. Естественно, когда мы ходили, были в Куропатах, нас вдохновила вот эта вся ситуация. И вся эстетика памятного знака, она подчинена этой ситуации, этим крестам, которые здесь стоят, и всему вот этому окружению. То есть у нас главная была задача, чтобы в любом случае он был интегрирован и он сочетался полностью со всем народным мемориалом. Это наша была изначально позиция. Как таковая, когда даже было предложено, чтобы памятный знак был размещен на месте закладного камня, на котором было написано, что на этом месте будет мемориальный знак, и мы указывали в своей авторской концепции, что все элементы, которые, как Олег сказал, здесь стоят и находятся, кресты и так далее, любые вещи, любой там, еврейский, они должны оставаться в нашей авторской концепции, потому что он интегрируется исключительно очень деликатно в это осеродие. Для него не надо чистить ни пространство, ничего. Да, мы предлагали какие-то другие варианты. Это исходя из эстетики памятного знака, чтобы он был воспринимался так и так далее. В этой ситуации, что касается, допустим, некоторых аспектов там, охранной зоны газа и других, место только исключительно вот здесь. Вот. Что я не совсем понимаю, ну, по поводу, допустим, открытости, то и Олесь Марочкин знает, что мы открыты были. И мы приглашали, и вы приходили к нам в мастерскую, и Ситниц Егор Семенович, и Лесь Чехольский приходил в мастерскую, и всегда мы были в этом смысле открыты и открыты к диалогу. То есть и мы доносили людям и объясняли нашу концепцию. Она, ну, действительно, у нас есть определенная четкая принципиальная позиция в, ну, именно вопросе даже и мемориального знака, и мемориализации. То, что, на наш взгляд, он должен быть обязательно, в принципе, потому что как символ памяти о жертвах политических репрессий, Это, ну, это действительно должно быть так. Вот. Но это мои слова. Если Оля что-то добавит. Ну так, я хацела б дапоўніць наконт самога, увогуле самога знака, што мы яго кладалі і што як ён, ну, ну, як ён, што ён сабе прадстаўляе. Ну, калі потым там хто-небудзь будзе захоча азнаёміцца, ён з намі разам, але, ну, не прынеслі яго сюды, на жаль. А што гэта будзе? Вось тут гучалі, што так, Курапаты сапраўды месца памяці, і тут веля крыжоў ужо стала, але мы спрабавалі ў нашым знаке адзначыць менавіта сітуацыю тым, што тут не так, ну, мы хацелі уйсці ў стылістыкі ад нейкай канфесійнай сітуацыі, таму што таксама, вы разумееце, здесь і каталікі, і праваслаўны, і габрэі, і таксама атэісты, і ўсе, і памяць усіх гэтых людзей мы павінны былі неяк отразить. І таму наш помнік, ну, ён уже бачылі ў сродках масавай інфармацыі, што он сабе асабляе. Гэта такая фармальная капліца па сэнсе, якая стоіць, яна з ржавага металу, таму што мы вось, гэта быў першы наш клопат, как інтэгрыраваць у гэтае асяроддзе, каб яна была гарманічнай, таму што нас акружаюць тут і сосны, і ўсё гэта, напэўна, ну, найлепш, каб яна не была такім нейкім прадметам, які тут, ну, ніяк не ўпісваецца. Ад гэтага мы заходзілі. Таксама у нас вялікі клопат быў, як можна увасабіць усю памяць тых людзей, якія тут ляжаць, таму што мы насамрэч так, ну, самы найперш першы, які ўзнікае, гэта зрабіць нейкія спісы, але гэтыя спісы мы не мы, ну, дакладна не ведаем, тут яшчэ ляжаць людзі, і як зрабіць такі мастацкі ход, каб адзначыць усіх гэтых людзей, якія ляжаць тут. І вось намі быў вынайшан тот варыянт, што мы на тых нагах, якія у нас ну, трымаюць гэтую капліцу, будуць размешчаны надпісы, лексемы, хто гэтыя людзі былі, ну, для, ну, увогуле у нашым потом гэта быў забіты была забіта чыя-то мама, быў забіты чый тата, тут памёр чыйсьці сын, і мы размяшчаем вось гэтыя надпісы, вялікія надпісы. Вось, ну, зараз там я маю праект з сабой, калі там вы можете з ними знаёміцца на чатырох мовах, таму што на тот момант, калі ўсе гэтыя события тут існавалі, на БССР існавала чатыры дзяржаўныя мовы: гэта беларуская, расійская, польская і ідзіш. І мы таксама павінны ўсіх гэтых, мы не можам казаць, што, ну, тут толькі забівалі беларусу, а габрэю тут не забівалі. На жаль, гэтая машына, яна ну, яна руйнавала ўсіх пад сабой, і таму мы лічым, што гэта вельмі такі выразны мастацкі ход, каб адмеціць памяць усіх тых людзей, не забыць нікога. Вось, ну, это наконт, напэўна, капліцы. Яшчэ раз я хочу паведаміць, што мы ўносілі канцэпцыю ў дагавор, каб ніводны крыж не быў не змешаны са свайго месца, каб ён не быў знесены са свайго месца. Мы гэта біліся і круцілі, і памяшалі памеры наша, калі нам было вызначана менавіта гэта месца. Каб толькі тут, таму што мы з вялікай павагай адносімся да таго, што 30 год тут людзі рабілі гэты мемарыал самі. Мне здаецца, што да Беларусі гэта вельмі адметна, што, ну, ведаеце, то есть у нас, ну, бывает, там люди странно относятся до гэтага, як тут што, але менавіта для мяне і для нашага аўтарскага калектыву тое, што тут зроблена, гэта, ну, сапраўды гэта, ну, я бачу гэта ўжо склаўшыся мемарыялам, і мы спадзяемся, што наш знак, які мы ставім з мастацкага погляду, ён просто гэта дапоўніць. Ніякім гэта не будзе, я бы не хацела, каб гэта ўступала ў супрацьстаянне, а просто таксама мы маем, ну, такая складывается ситуация, что вось лічыцца, мы з аднаго боку, а людзі, ну, і, а з другога боку. Не, паслухайце, у нас таксама ёсць грамадзянская пазіцыя по гэтаму конту. Таксама мы гэта перажываем, і таксама мы маем, ну, мне здаецца, то есть, ну, як гэта выразіць? Ну, мне, я бы хацела, каб так было. Дзякую, Ольга. Так. Спадар Марачкін. Аляксей Марачкін, мастак. Ведаеце што? Я вот сапраўды быў у скульптара і глядзеў это все, і бачыў, і адчуваю іх шчырасць. Але самае галоўнае, нават пры абмеркаванні этого праекта, самае галоўнае трэба было б зазначыць, што калі мы ставім тут знак всеагульны, то есть знак як бы знакавы, то зусім другі падыход павінен быць. Гэта таксама вот знак, скажем, дзе от пакутнікам Беларусі. Но той, што зрабілі скульптары, шчыра, ну, ён большы, ён меншы. Але гэта знак, который мог бы быць, так сказать, ён не прэтэндаваў на усеагульны такі знак, сімвал ахвяраў, пакутнікаў, ахвяраў НКВД. И поэтому я не здарма, повторяю еще раз, задавал пытанне и скульпторам, и творцам. Калі б открыли архивы, имены всех, кто тут загінуў, у вас был бы другой образ? Конечно, был бы другой образ. Поэтому мы стоим, я асабіста. Не хочу тут папракнуць мастакоў, яны зрабілі сваю справу. Але дамагацца открыть архивы і толькі тады, так сказать, і абмеркаванне грамадскай, і толькі тады пайсці на такой некий усеагульны такі конкурс, проект знака, который бы говорил про это, про то, что тут адбылося. Еще раз повторяю, это основное. Открыть архивы, имены тут загіблых. Я только что атрымаў, купил вот газету «Народная воля», и там открывается, например, кто таки был Орловский, работник ГУЛАГа, НКВДист, который клялся, так сказать, что он про это никому не скажет. Нам трэба покаяние, нам трэба, так сказать, ахвяры, которые тут есть, открыть архивы и тады рабіць всеагульны некий помнік, который адпавядаў гэтаму. Знак жа гэты, можа быць, я где-то згодзен, на пачатку, як крыж поставленный, вот зрабілі мастакі, все. Но тут іншыя. И поэтому, калі дзяржава хоча так улады зрабіць такого адчэпнага, тое, што не робіць тут, это никуда не годится. Вот все, что я хотел сказать. Спадар Міхаіл, рэктар Акадэміі мастацтваў і старшыня журы. Скажыце, калі ласка, вот зараз канфлікт. Якое вы выйсце бачыце? Як можна ўсё ж такі, ці можна знайсці паразуменне? Ну, я, па-першае, хочу сказаць, што тут большасць людзей паміж сабой знаёмыя вельмі даўно. І самой такой прыроды канфлікта паміж тымі, хто тут прысутнічае, няма. І я вельмі уважліва слухаў выступленні маладых аўтараў і яшчэ раз упэўніўся, што з іх боку таксама няма нейкага такого жадання процістаяння, канфліктнасці. І самае галоўнае, што гэтыя маладыя людзі, яны робяць сваю справу па ўшанаванні памяці, якія тут загінулі, а не нешта іншае. І такіх праектаў на конкурсе было пададзена не адзін. Багата і тых, хто ўдзельнічалі ў іншых конкурсах па тэматыцы Курапатаў. Конкурс быў адкрыты, нікога ніхто не прымушаў удзельнічаць у такіх конкурсах. І я наадварот удзячны гэтым маладым людзям, якія праявілі сваю грамадзянскасць менавіта ў кірунку адзначыць, шанаваць памяць тых, хто загінуў, таму што ў кожнага ёсць свой радавод і свае гісторыі. Кожнага, хто тут прысутнічае, ва ўсей краіне. І вы бачыце, наколькі гэтыя людзі адкрытыя, якія прапаноўваюць, прыходзьце ў майстэрню, абмяркоўваюць это пытанне. Я ніколі не чуў ад іх нечага, каб яно было як бы канфліктным такім рэчышчы. І я думаю, што гэты помнік, ён не адзіны, які тут казалі, што павінен быць у нашай краіне. І я вельмі ўдзячны аўтарам, якія менавіта ў сваёй канцэпцыі неаднаразова адзначалі, што сваім творам яны не павінны дамінаваць і якім-то чынам пашкодзіць сам гэты сілуэт склаўшыся гэтага мемарыяла. Менавіта ў канцэпцыях тут прапісана, стаяць подпісы. Ну, што тычыцца мастацкага экспертнага савета, то это таксама не структура некага ведомства. Это людзі, якія працуюць на грамадскіх пачатках. Гэты савет існуе вельмі даўно, шмат дзесяцігоддзяў. І толькі за апошнія 10 гадоў з'явілася шмат выдатных помнікаў на Беларусі, высокапрафесійных, якія менавіта бачаць і грамадзяне Беларусі, і замежнікі. Это Трасцянец, это Альгерд у Віцебску, это Давыд Гарадзенскі, які стаіць у Гродно, дарэчы, Сергей Аганаў, аўтар этого аб'екта. Вот Вольга і Сяргей зараз працуюць над мадэллю помніка Гедыміну. Это адны з самых таленавітых маладых скульптараў, якія настолькі уважліва ставіліся да праектнай ідэі, да кропкі знаходжання гэтага помніка. І менавіта члены мастацкага савета, яны не то, што мы даем заданне, як яны павінны рабіць. Мы павінны, наадварот, іхную творчую энергію падтрымліваць парадамі. І я лічу сваёй задачай менавіта стаяць на баку гэтых аўтараў, таму што яны робяць менавіта грамадзянскую сваю пазіцыю, вызначаюць у сваім аб'екце. Зараз канфлікт, дзе ставіць. Нават няма ўжо прынцыпова, што не, мы не прымаем гэты помнік. Вот, а дзе ставіць? Вот як вырашыць гэты канфлікт? Ці можна это сапраўды пайсці на сустрач? Я еще раз Можа, скажу, что штосьці? в этой ситуации я буду на баку тых, хто в этой ідэі працуе давно і прафесійна, на баку аўтараў. І ёсць узгадненне з тэхнічнымі службамі, дзе ёсць толькі пляцоўка, дзе тут можна яго установіць. Мы якраз знаходзімся ў тым месцы, дзе То бок гэты вы аб'ект. прынцыпова настойваеце на гэтым Я не месцы? настойваю. То есть это решение технических служб, правильно? Значит, Нет, я не Здесь буду же казаць разговаривать технической авторами, службы. потому Мы что мастацка-экспертны совет. Мы Ясно. за мастацкую частку адказваем. А астатнія часткі, яны нашай рады не. А кто отвечает за Хто место? вот конкретно, з кім Ну, можна вы мяне размаўляць? пытаецеся. Я старшыня мастацкай рады. Значит, шаноўнае спадарства, вот спадар Міхаіл стаіць, і я стаю. Значит, у меня зараз конкретно прапанова. Чтоб зняць вот это все пытанні, аўтары проекта згодны у тым месцы, тут это проблемное место. Вот тое место з'яўляецца это самое непроблемным. Ёсць, скажем, консенсус. Пагадзіліся. Грамадства пагадзілася, нема это самое. Давайте, якраз вот робіцца там упарадкаванне, давайте поставим этот знак там. Это зараз конкретно прапанова. Вы, от вас только патрабуецца одно. Падтрымайце. Скажите, да, мы памятный знак мы зацвярджаем, все нормально, и по-мастацки. Але памятный знак павінен быць стаять там. І ён будзе лагічна, эстэтычна выглядаць на ўваходзе у сувязі з тымі это самое, што і брукаванка будзе, і ўпарадкаванае месца. І яшчэ раз падкрэсліваю, што чалавек заходзіць, прыйшоў, ён бачыць гэты памятны знак, і кто-то памаліўся, кто-то каля крыжа памаліўся, падышоў, там кветкі, знічку пашоў далей, да крыжоў. А можна пытанне да аўтараў? Вот это реально? Вот вас задавальняе тая Не, пазіцыя? мне Перарабляць здаецца, нешта? што. Не, ведаеце, тут ситуация такая, што мы аўтары, то есть мы дзейнічаем у тых умовах, якія нам ну, прадастаўляюць. Мне здаецца, гэта пытанне больш да замоўцы і да міністэрства. Гэта ўжо не да аўтараў пытанне. Самае галоўнае, што аўтары не супраць. Давайте мы зробім такім чынам. Пра аўтараў і пра мастакоў гэта пытанне не галоўнае, насамрэч. Это могуць быць пытанні густу, это могуць быць пытанні мастацкай адукацыі і так далей. Я тоже хотел об этом сказать. Подождите, на одну минуту. Вы говорите все время про то, что он разрушит эстетику. Я про эстетику мы уже говорили, что, ну, мы наоборот ее подчиняли этому мемориалу и как раз-таки этой эстетике. Если мы говорим, ну, вот уже про художественные вещи, давайте тогда художественные вещи обсуждать. Пытанне не ў мастацкіх рэчах. Пытанне тут у падыходзе. Калі гэты знак павінен яднаць усіх, вот вы казалі, атэістаў, значит, і хрысціянаў, мусульманаў і так далей, то ставіць яго так, каб ён яднаў грамадства, а не расколваў. Ставіць яго ў такім месцы, у якім усе бы пагадзіліся. Калі вы не супраць, каб ён стаяў, скажем, на ўваходзе на самым пачатку, то тады ў мяне пытанне, да, спадара Багушевича, который з'яўляецца замоўцам ад прафсаюзаў. Тады ў мяне пытанне да Міністэрства культуры, дзе прадстаўніца Міністэрства культуры, дзе яна, вось яна, да прадстаўніцтва Міністэрства культуры. Зараз, для того, каб не было тут канфліктаў, не было тут ніякіх чарговых вартаў, чарговых там счэпліванняў рук, вы звяртаецеся ў свае установы, вы ў Федэрацыю прафсаюзаў, так, да кіраўніцтва Федэрацыі прафсаюзаў, вы да міністра культуры. Усе разам кажаце: слухайце, мы правялі нараду 16 кастрычніка зранку. Людзі гатовыя прыняць гэты знак на пачатку. Калі трэба, мы прагаласуем і мы дапаможам яго там усталёўваць. Разумееце? Вось гэта зрабіць трэба. Калі зараз вы пачынаеце капаць тут, поверьте, это конфликт. Это уже адразу конфликт. Гэты знак будзе знакам раздору, а не знакам яднання. Я зараз выбіраю словы, хаця ў мяне кіпіць абурэнне, я лічу, што дзяржава, якая залезла сюды ў Курапаты, сапраўды павінная в першую чаргу адкрыць архівы. Паказаць, што за людзі тут ляжаць, пакаяцца, прыйсці сюды. Лукашэнка павінен прыехаць сюды і стаць на калені перад гэтымі крыжамі. Ён кажа, што ён прадстаўляе беларускі народ. Хай пакаецца. Таму што лінія Сталіна ў нас ёсць, а да Курапатаў дайшла справа толькі зараз. Чаму так? І таму тут павінна быць пакаянне, адкрыццё архіваў, і тады пасля гэтага ушанаванне, годнае ўшанаванне. Мы не супраць таго, каб гэты знак стаяў на пачатку. Вы гэта чуеце. Скажыце, калі ласка, а вот вы гэтую пазіцыю міністру культуры, там, радзям можаце перадаць? Я бы хацела перад тым, каб адказваць на гэта пытанне, я б хацела задаць другое пытанне. І, мабыць, ну, калі спадар Павел мяне пачуе, а можа не тым, хто стаіць побач. Мы разумеем о том, што значыць гэта месца ў саміх Курапатах. Да? Ніхто аб гэтым не пярэчыць, і все разумеюць, што так, гэта стала Галгофай, і так, гэта было Галгофай. Да? Усё, гэты гістарычны момант, ён у нас ёсць, і ён быў сохраняўся на працягу 30 год. Гэта вельмі варта. Але уявіце сябе, што атэіст, да, той, які быў здесь забіты, яго памяць ушануюць на ўваходзе. Не там, і на гэтым месцы. Да? А здесь мы бачым ушанавана памяць тых, хто быў хрысціянамі. Вон Да? габрэем стаіць камень, Вось там паглядзіце. стаіць габрэем. Добра, мусульманам. Камень стаіць для атэістаў, камень стаіць, ёсць. Здоровая ўсіх, і атэістаў, і вернікаў. Якім чынам? Мы гэта візуальна зараз бачым, мы бачым крыжы. Вось мы бачым. Вы бачыце камень. І вы будете ў курсе, што тут Вы ж не ведаеце, як часта я сюды прыходжу. Мы бачым выключна крыжы. Ну вось цікава, што калі другія распавядалі, да, ім далі слова. Я не магу сказаць і трох слоў. Мы гаворым пра павагу, мы гаворым пра тое, што нам трэба рабіць сумесную справу, но калі голас пачынае, калі гаварыць пачынае Міністэрства культуры, праз два слова пачынаюць нехта гаворыць, мне пачынаюць гаварыць: «Вы нічога не ведаеце». Павінны тут стаяць яшчэ Вось. 20 гадоў таму. Таму. Менавіта вы павінны стаяць тут, а не мы. 20 Міністэрства гадоў культуры павінна змагацца за Курапаты, разумееце? Вы павінны за кожны кавалачак этой зямлі біцца з гэтымі людзьмі, якія хочуць тут нешта. Ну. Да, давайте пра грамадскае абмеркаванне. З таго часу, як прайшоў першы этап журы, і да другога этапу журы было больш месяца. Хто з прысутных здесь накіраваў ліст в Міністэрства культуры, каб прыняць удзел у працы журы? Хто? Мы хадзілі ў Міністэрства культуры па пытанні Курапатаў некалькі разоў, нас не хацелі слухаць. Мы размаўлялі з Яцко, намеснікам культуры. Нам Ніякай министр увагі. обещал Ніякіх включить размоў пра гэта. Мы представников гаварылі з ім громадства в жюри. асабіста. Ни хрена не включили. З Латушкам я Накіраваў. асабіста гаварыў. Зараз Накіравалі мы. за той месяц, Калектыўны які свабоды. прайшоў ад першага этапа конкурса до другога, хто накіраваў ліст аб тым, што ён хоча удзельнічаць у журы? Там было шмат лістоў. Было шмат лістоў. Не трэба. Шаноўна пані, можна я Не выкажуся? Было шмат Пан Алесь, лістоў. пан Алесь, Так. будзь ласка. Таварыства аховы помнікаў накіроўвала ліст наконт таго, як быў абвешчаны конкурс. Не хапа, ну, падчас абвяшчэння конкурсу не хапала часткі тых дакументаў, якія стаялі в умовах удзелу ў конкурсе. Перш за ўсё, там не хапала належнай маштаба картаў, там, ну, там быў пэўны пералік дакументаў, якія Мінкульт не прадастаўляў удзельнікам конкурса дзеля таго, каб на роўных умовах быць состязательным, так скажем, конкурсе. Наколькі я ведаю, пасля нашага звароту гэты недахоп быў устранен, і вы прадастаўлялі неабходныя дакументы, хаця я ведаю, што пасля было шмат тонкасцяў, і аўтары ўсё ж такі з даволі складанасцямі атрымлівалі тое, што ім трэба было для цекучай працы. Ну, з іншага боку, мы проста, назіраючы гэты працэс пастаянна і непасрэдна, былі перакананыя, што, ну, ёсць пэўная воля і арганізатараў конкурса, каб ён адбыўся на роўных умовах. Таму мы ўдзельнічаем у гэтым працэсе як таварыства аховы помнікаў з разуменнем таго, што адбывалася ўсё дастаткова, скажем так, у працоўных варунках. Таму, ну, у мяне, напрыклад, прэтэнзіяў да і у таварыства, якое непасрэдна і пісала і звярталася ў Мінкульт, у мяне няма. Вось не я адказваю на гэтае пытанне. Калі людзі хотят удзельнічаць у некам, каб абмяркоўваць усё тое, што адбываецца ў Курапатах, трэба звяртацца. Кожны ў сваёй суполцы робіць тое, што ён можа. Кожны ў сваёй суполцы робіць тое, што ён ліча важным і годным у гэтай суполцы. А калі мы гаворым аб абмеркаванні, то для гэтага трэба выйсці на кантакт, а не рабіць закрыта ў суполцы больш месяца. Больш Скажите, калі месяца. ласка, вот вы можете паўплываць і данесці пазіцыю вот гэтай грамадскасці, міністру культуры, мастацкай радзе, вот пазіцыю вы можете данесці? Безумоўна, калі я вярнуся на сваё працоўнае месца, я буду аб гэтым гаварыць са сваім кіраўніцтвам. Безумоўна, аб гэтай пазіцыі будзе ісці рэч. Но зараз я лічу, што патрэбна пачаць працы па археалогіі. У любым выпадку, будзе ли здесь стаяць памятны знак, ці ён будзе стаяць у пачатку Курапатаў, у любым выпадку гэта будуць працы па археалогіі, і гэта будуць новыя даныя аб тым, што тут адбывалася. Вось знойдзем мы парэшткі ці не знойдзем, знойдзем мы нейкія рэчы ці не знойдзем. Гэта вельмі важны фактар. Гэта археалагічныя працы, і они не пашкодзяць ні ў якім разе. Так а дзе дакладна будуць праходзіць раскопкі і якая плошча? Лепш пра раскопкі і граніцы скажа аўтарскі калектыў. Сергей, вы А можете Одну сказаць? хвіліну, А я яшчэ- хочу это самое, зрабіць заўвагу. Значит, шаноўныя сябры, калі пачынаюцца ўжо раскопкі, мы не супраць археалагічных даследаванняў унізе. Мы не супраць. Мы супраць того, чтобы тут копали. Тут все уже доказано, все уже показано. Ничего нам не трэба доказывать. Тремя-четырьмя комиссиями, которые были тут, дзяржаўнымі, тут все доказано. Кто тут ляжыць, кто расстреливал и так далее. Не трэба тут ничего чапаць. Калі ласка, мы ведаем, что там, я думаю, дакладна, археологи это скажут. Мы зараз і шурфы там это самое, да, да, робіцца там это, роў такі, чтоб вода слила. Мы все это убачым. Якраз вот там можно проводить даследаванні, землеотвод там зрабіць. Прафсаюзы могуць это замовіць, Мінкульт может это замовіць. Давайте соберемся и зробім гэта. Разумееце, і ўсё на гэта. Я не, я не, я не згодна з пазіцыяй аб тым, што тут уже чатыры разы капалі. Колькі раз капалі на Каложскай царкве, колькі раз капалі на Спаса-Преображенской царкве ў Полацку. І каждый раз, кожны раз мы бачым, што знайшлі нешта новае. Кожны археалагічны раскоп, яны даюць нешта новае, і кожны археалагічны раскоп, бо ідзе падвижкі гэтага археалагічнага слоя, бо ідзе наслаенне гэтага археалагічнага Курапаты вот. перакапаем ці што? Калі так вось Што, і дзе пытанне. ляжаць гэтыя раскопы? Я не разумею наогул Вось месца, сітуацыю. дзе раскопы. Гэта несур'ёзна ўсё. Не, зараз просто. Чаму гэта не сур'ёзна? Несур'ёзна. Глядзіце на гэты Помнік. Кто вырашыў, что это будет тут? Кто? Покажите мне этого человека. Михаил это зрабіў, вы, Яцко, кто? Министр, Лукашенко, кто? Откажите нам пытанне, хто вырашыў, дзе будзе стаяць помнік у Курапатах? Хто? Гэта было вырашана падчас працы журы. Калі прайшоў першы этап конкурса, гэта было абвешана, быў круглы стол у Савецкай Беларусі, куды многія адказаліся прыходзіць. І калі гэта было абвешана, аб том, што будзе рабіцца новая архітэктурная прывязка, была цішына, ніхто нічога не И все рабіў. сказали, что не Прабачце, дайце, можна я скажу? Ну, это ж Я скажу так, вкусно. што Ганна Шапула. Разумееце, вось крышачку вы лукавіце, калі кажаце, што не было ніякіх зваротаў. Была створана Якубовічем, Павлом Якубовічем, Прошлом працоўная году. група. І Мы тут всё было, удзельнічалі да. ў гэтай працоўнай групе. Мы хадзілі з Якубовічем па Курапатам. Мы паказвалі, дзе не павінна быць гэтага помніка. І, дарэчы, было Разумееце? прынята рашэнне, Вы былі што таксама. тут нічога не Да, будзе было будавацца. прынята рашэнне. Можете у Якубовича спытаць. Як не была данесена, Ён как кіраўнік была групы данесена сказаў, наша тут пазіцыя. всё зроблена, тут Звяртайцесь нічога у не павінна Міністэрства будавацца. культуры пра Ну, той вы ж былі, працы. вы ж былі Я на не гэтай была. групе. Ну, была прадстаўнік Был Мінкульта, начальник управления ваша быў была, и еще у я этой 3 гадзіны водил, рассказывал, и было Вы принято решение. Звяртайце, вы зараз гаворыце пра тое, Што тут не што будзе нічога, прыняла будзе ўсё група, да, і тое, што не было афіцыйна прадстаўлена ў Міністэрства культуры. Чаму Якубович гэта афіцыйна не прадставіў Міністэрства Я ж не культуры? ведаю, якія паміж вамі стасункі. Вось Там тады конкурс гэта адмянілі, самае- там Министерство перамянілі культуры конкурс, там остается всё это постоянно всё в сторонке. Мы 25 лет. Почему Министерство Мы культуры зараз решило не ў вопрос старонке. Мы Бульбашкова? зараз не ў сторонке. Зараз мы это Подождите, а голову. поменять место можно, да, или нет? Калі людзі все Трэба Если все гэта, против, да. Давайте гэта решать трэба з гэта гэтым абмяркоўваць. Вы супраць. Это опять На жюри сёння будзе гэта решать, трэба да, ўсё или что? спыніць. Журы сваю працу скончыла. То есть это А будет чаму решать трэба Министерство спыніць? культуры? Скажыце, На калі сёння менавіта на гэтым месцы трэба ўсё спыніць. І не Чаму? трэба нічога тут капаць. Чаму? Зараз трэба сабрацца зноў тым людзям, якія адказныя за землеотвод, за тое прыняць рашэнне, за тое, чтоб гэты памятны знак стаяў лагічна там, на ўваходзе. Вот і ўсё, і зняць канфлікт. А Вот вось што трэба уявіце зрабіць. сябе, што падчас, Няма праблем. калі ёсць дазвол на гэты археалагічны раскоп, да, калі ёсць магчымасць зрабіць этот раскоп, знойдуць нейкі дакумент чалавека, чыё імя нібы мы Як не то- ведалі. як Скажыце, толькі а вот зараз гэта ёсць дазвол на раскапаецца, раскопы? Тут паставіць А ёсць тут археолагі? Разумееце ці не? Мы, это самое, мы ж разумныя ўсе людзі, мы ж разумеем, аб чым ідзе размова. Размова ідзе аб тым, што паставіць гэты знак тут. Для этого археалагічнае даследаванне пасля таго, што знайшлі, не знайшлі, все равно ён будзе стаяць тут. Мы катэгарычна супраць гэтага і кажам, есть месца, якое, ну, ніякага канфлікта няма, і лагічнае яно. Чаму тут нельга стаяць этому знаку? Я так і не зразумеў. Ну, вот вы ведаеце это самое, Вот, вы ну, узначальваеце Акадэмію мастацтва. Вот як мастак, паглядзіце на эту всю кампазіцыю, паглядзіце, што будзе Ну, тут уже і скончена- там. тут ужо скончаная Тут скончаная кампазіцыя, і кампазіцыя. тут Ну, Голгофа. пра што вы гаворыце? Тут же 27 мастакі гадоў. стаяць. Ну. Разумееце, на Галгофе крыжы і камень. Глядзіце, На камень. Галгофе няма, значыцца, там металічных вось гэтых вот складаных канструкцый. Ёсць гара, невялічкая лапінка, тут ёсць крыжы і тут ёсць камень. Гэтага, в прынцыпе, дастаткова. Ау? Якая у вас адукацыя, прабачце? А мастацкая адукацыя у мяне ёсць таксама. Мастацкую архітэктурную скончыў. Геалагічная. Я магу капаць. Магу, да, магу ацэньваць як бы мастацкую вартасць таго ці іншага твору. І я вам кажу, акрамя таго, я яшчэ вернік. Вы І я не проста мне кажаце, вы мне пытаетесь неяк растлумачыць, а я не разумею. Слухайте, канцэпцыя, вот, пачынае спачатку слова. Галгофа, так? Галгофа. Што на Галгофе? На Галгофе крыжы і камяні. То есть там быў укрыжаваны Христос, і ён там быў пахаваны, так? Это целостная концепция. То есть тут есть камяні, есть камень один, есть камень другі, габрэйскі таксама. Ёсць крыжы, камень увасабляе тут і атэістаў, і неверуючых і так далей. Няма праблему. І все. Вось на гэтай вузкай невялічкай тэрыторыі гэтага ўжо дастаткова. Все астатняе будзе перагруз. Разумееце? Ну вы ж таксама Ну, мастакі, мастак, аўтарскі і вы разумееце, калектыў што ёсць. гаворыць, што не будзе перагруз, што аўтарскі калектыў зрабіў так, каб Послухайте, вот перагрузу там не прасторы было. хапае на ўваходзях. Прасторы хапае. Крыж пакуты стаіць трошкі ў глыбіні. Добра, добра. Я... Гэта не прафесійны спор. Вось у нас гэта Можна Калі яны дарабіць павінны яго, каб не было распачацца? канфлікту. Это знак знали, давайте А прадстаўцеся. Вадзім Кошман, заказчык аддзела археалогіі сярэдніх вякоў і новага часу Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук. Пытайцеся, што вас цікавіць. Ці наколькі вялікая плошча, пад якую замоўленыя гэтыя раскопкі? І калі яны павінны распачацца? Які дакумент? Ёсць дакумент нейкі афіцыйны? Значит так, што датычыцца тэрыторыі і плошчы, якая плануецца, значыць, для таго, каб паставіць помнік на гэтым месцы, трэба распрацаваць раскоп, то есть невялікі шурф. Праектантамі, в принципе, прапаноўвалася, это не, ім трэба всего лишь там невялікія чатыры апоры. Аднак патрабаванне археолагаў у тым, каб вся плошча, якая будзе займацца помнікам, была раскапана. Гэта каля 3 на 3 метра. Это абсолютно невялічкая плошча. Вось. Плануецца, што яна будзе даследавана да глыбіні як мінімум 2 метраў, каб зняць усе пытанні пра магчымае пахаванне або паглядзець, што ёсць тут ці няма тут нарэшце чаго. Чаму гэтае месца? Ну, па-першае, гэтае месца вызначана, наколькі я знаю, ведаю, і міністэрствам культуры, і, в принципе, мастацкім саветам. Вось. І што датычыцца пазіцыі археолагаў, то моя пазіцыя як навукоўца заключаецца ў тым, што на дадзены момант мы маем унікальную магчымасць правесці ўвогуле археалагічныя работы на гэтым месцы упершыню пасля 1988, 1997, 98 гадоў, калі гэтыя работы праводзіліся ў рамках следчых дзеянняў. На дадзены момант той, які плануецца раскоп тут, шурф дакладней, да, ён не кладзецца пакуль на тэрыторыю, дзе ёсць нейкія візуальна прасочваемыя западзіны, якія атаясамліваюцца з магіламі. Аднак это не значыць, што там яна не можа трапіць. І толькі даследаванне можа аддаць адказ на гэтае пытанне. Таму тут трэба разглядаць гэты працэс, я разглядаю выключна як працэс навуковага пазнання. Я не разумею праблемы, якая зараз мусіруецца, што тут ці не тут. То есть на дадзены момант даецца шанец грамадству Даецца шанец навукоўцам для таго, каб штосьці даведацца новае. Вось і ўсё. Наколькі я разумею, абаронцы баяцца таго, што калі ўжо раскопкі правядуць тут, то значыць, знак дакладна ўсталюецца тут. Давайте будем разделять зерна, да? То есть мы зараз говорим про археологию. Я говорю про археологию. Моя задача — навукова даследаваць гэтую тэрыторыю, скласці справаздачу. І пры неабходнасці, калі это будзе кого цікавіць, я пра вынікі я раскажу. А ўжо пытанне, дзе размяшчаць гэты памятны знак, ну, на дадзены момант яно вызначана ўсімі дакументамі. Ён тут. Калі ёсць жаданне грамадскасці і калі прапановваць альтэрнатыўны варыянт, я не супраць таго, каб распрацаваць раскоп тут і распрацаваць раскоп там. Аднак калі тут раскоп, ён можа быць плённы, і, дарэчы, пры тым, што магчыма, так скажем, выяўленне парэшткаў, то тады, безумоўна, я думаю, будзе ставіцца пытанне, магчыма, і аб іншым месцы. Аднак на дадзены момант мы не можам пра это гаварыць. Што датычыцца таго месца ўнізе, пра які прапаноўваецца, абмяркоўвалася гэтае пытанне, ну, напэўна, я не мастацтвазнаўца і не скульптар, я не магу гаварыць пра гэтую мастацкую значнасць. Я магу сказаць як археолаг, што там, ну, не будзе ніякіх парэшткаў, ніякіх артэфактаў, і магчымасць іх выяўлення проста ніякая. Што датычыцца гэтага месца, гэта ўсё магчыма. І тады Скажите- ўжо ад гэтага месца будзе, ну, можна будзе карэктаваць што-нибудь. А скажите, документы есть, тэхнічнае заданне есть, вы готовы приступить уже? Мы Ці готовы як? приступить, уже учора были. Таму што на дадзены момант мы абсалютна у дзікай сітуацыі, дрымучай знаходзімся. Таму што мы другі дзень, археолагі прыходзяць, гатовыя прыступаць к працам, нам ее фактычна не даюць, перашкаджаюць. А скажите, колькі па часе? Вот вы сказали 3 на 3, вот можа заняць, пакуль яшчэ надвор'е Калі спрыяе? б гэта пачалі учора, я думаю, к канцу тыдня мы бы зрабілі гэты раскоп і закрылі гэтае пытанне. А далей няхай ламаюцца коп'я ў іншых людзей. Давайте зробім справу вывучэння. А ўжо потым будзем аб чым-нибудь дамаўляцца. Тое, што мы зараз, то, што я бачу, это другі дзень сапар, это гаварыльня. Скажите, калі ласка, а на падставе якіх дакументаў ці сведчанняў вы вызначаеце месца для раскопу, для шурфоў? Што датычыцца гэтага месца, яно вызначаецца праектам. То есть проект есть? Археологи тут, ну вам же только что распавядалі и показывали, по-моему. Там, по-моему, Сергей Аганов все показывал. Ну, добра, якая задача вось ваша непасрэдна? Наша задача — вывучыць пятно забудовы. Для того, каб знайсці, я могу адысці 10 метров у бок і разбіць раскоп на месцы стопроцентнай магілы ямы. Тут я яе не бачу на дадзены момант. Таму у любым выпадку трэба даследаваць гэтую тэрыторыю. Вось і ўсё. А добра, а вось на сённяшні момант які працэнт ужо вось раскапаны? Ну, мы ведаем, што ў 80-х годах у Бельхарху праводзіліся тут раскопкі. Ёсць такая у вас? Ну, цяжка вызначыць у працэнтах, гэта немагчыма вызначыць у працэнтах. У выніку работ, археалагічных работ, археалагічна-эксгумацыйных работ, якія праводзіліся ў рамках следчых дзеянняў 1988, 97, 98 гадоў, менавіта на тэрыторыі гісторыі-культурнай каштоўнасці, даследавана там больш 40 аб'ектаў, з іх пахаванні, по-моему, знойдзены крыху больш, чым 10. Іншая справа, што гэтыя аб'екты вывучаліся ў рамках следчых дзеянняў. І не археолагі, як і зараз, не археолагі вызначаюць месца, дзе капаць. Вызначалі тады следчыя, зараз вызначаюць праект. Вось і ўсё. Для того, каб даследаваць гэты аб'ект археалагічна, з пункту гледжання археалагічнага, навуковага, это абсалютна іншы падыход. На жаль, мы ім зараз не карыстаемся, таму што, ну, няма такой патрэбы, як бы так і запатрабавання як дзяржавы, так і грамадства. Таму што, ну, вот, калі будзе дазвол нам на работы, што мы можам прыступаць, вот паглядзім тады, колькі людзей нам прыйдзе на дапамогу з рыдлёўкамі. Вот мне просто цікава будзе. Представьте, пожалуйста. Заказчик отдела археологии Сергей Вы это самое готовились, это полная была группа. Все 3 на 3 яны гатовы за тыдзень месца раскапаць на глыбіню 2 А метра. где Кривальцевич, Юм, нормальные археологи, которые этим занимаются? Что, вы меня хотите? Спадар Вацлаў, Да. вот да чаго ваш прагноз? Вацлаў Арэшка, да чаго можа прывесці вот это гаварыльня сённяшняе, такое гарачае абмеркаванне, да чагосьці прывядзе? На мою думку, пытанне вырашана было на самом деле. І сёння, сённяшняя сустрэча, это з боку дзяржавы, это просто спроба, ну, неяк Не ведаеце, згладзіць ці там просто замазаць эту сітуацыю, каб выканаць тое, што ўжо загадана. І я бачу, што сітуацыя складаецца абсурдна. Па сутнасці, кожны паасобку згодны з тым, што помнік, калі і можа быць, то ўж лепш хай будзе ўнізе. Но яны будуць ціснуць да апошняга, каб ён стаяў. Да, і калі ён тут будзе, конечно, это будзе знак раздора, і это для Курапатаў это як будзе як новая рана, вот і всё. Гэтага праекта. Вось это мяне больш за ўсё абурае. Вот и весь Што нейкі междусабойчик. Вось я Между собойчик. Потому что Нет, так а что нас, рассказать, нас запросили же на тады, калі было Принято уже, уже, да, уже уже было принято. принято Ну, что решение, такое? фактически запросили, как мы Нет, пришли ну, и проголосовали за. Нет, слушайте, ну я еще раз вам говорю. Да, мы представители заказчика. Мы, значит, почему свои функции предложили заказчика? Во-первых, мы первая общественная организация, которая начали здесь проводить субботники. Конечно, спасибо тем, которые все это начинал. Сколько мы тут Но- уже Не, не, не. Но, не, но подождите, ну раньше их не было. Подождите, раньше этих субботников не было, так? Ну, Кстати, 1 ноября тоже вас зовем перед дедами навести тут порядок. Второе. Почему нам предложили, и мы согласились? Потому что мы реставрируем Курган Славы. Во всех центрах областных такие же мемориалы есть, где погибли люди. Федерация тоже деньги вкладывает. И здесь, имея этот опыт, мы решили и здесь тоже помочь. А что такое заказчик? Это надо найти подрядчика, это надо оплатить и найти все работы, археологические и так далее. Мы все это оплатили. Денег не хватало, конечно. Мы бросили клич, собрали деньги. Слушай, так мы, что тут мы нарушили? Скажите, Что пожалуйста. мы плохо сделали тут? Ну? Я Какие к нам вас претензии? просим, давайте другое место. Но. Просто Представитель другое Министерства место. культуры говорит, что о том, где будут располагаться памятники, должны решать профсоюзы. То есть, если Вы знаете что? Мы работаем на той концепции, которую нам предложили. Министерство культуры так сказало. И, вы знаете, вот есть такое понятие. Вы же никогда работу не начнется, если не будет отвода места временного, где проводить работу. Конечно, заказчик занимается, чтобы, ну, нам отвели временно, ну, чтобы работы сделать. И, естественно, мы под эту концепцию занимались, писали документы, и нам отвели именно под эту работу. А скажите, калі ласка, вот вы зразумелі Прыйшоў зараз, міністр. што вот сёння такое гарачае абмеркаванне, што гэта будзе не помнікам еднасці, а помнікам раздору. Вот это вас не так не тревожит? Значит, не непокоит? Даю информацию. Не, можно я человеку? Не, вы знаете, я не знаю, будет покоить или не покоить, но сам памятный знак мне понравился. Хотя я небольшой специалист, я вам скажу, мне вот коллектив авторский понравился. И если вы внимательно посмотрите знак, вот этот памятный, он именно и подсосный, и смысл определенный. Наша задача стоит какая? И мы сказали, мы никогда не согласимся ничего строить, если будут крысы повалены. Или там сосны будут обрезаны. Это мы будем за этим следить. Мы не политичная организация, но мы тоже, значит, видим, что какой вот бардак творится здесь. Мы тоже хотим, чтобы, ну, навести, чтобы люди приходили, и люди могли свечки поставить, и люди могли помолиться. Хотя тут, конечно, тут и атеисты, и верники похованы, но за всех помолиться надо. Вот мы с этого исходили. Ну, То есть вы ни с кем. против переноса? Вы знаете, я не знаю, ну, если мы хотим еще года 3-4 Не, мы- возиться с этим, мы то это он так и пункт всё будет. зробим. А представьтесь, На калі данный ласка. момент я Хорошо. против. А назовитесь. Заместитель председателя Федерации профсоюза Беларуси Микш Александр Сергеевич. Профсоюз. Значит, Скажы, а патлумачце, чаму вы супраць пераносу гэтага месца? Вы знаете, я знаю, Вышел артыкул Позняка. Вот это вот кузня. Значит, вышел артыкул Позняка, калі ласка, все почитайте зараз. А скажите, калі ласка, спадар Сергей, вот покажите, калі ласка, у вас, я бачу, проекты. Так а вы, может быть, тогда, если вам важно посмотреть сам знак, может быть, вы не поленитесь и подойдете просто там на парковке к машине, и там у нас макет этого знака. И вы можете его посмотреть, и мы вам сможем его рассказать. Просто сейчас его тащить было довольно проблематично, потому что там и коробка, и знак, и планшет, и все на свете. Если вы хотите по-настоящему профессионально подойти к этому вопросу, а не просто-напросто снять какую-то картинку и потом чего-то обсудить, а, ну, небольшое усилие всего лишь сходить. Тогда Добра. вообще отлично. Спадар Сергей, і пытанне рубам. Вы, архітэктары, ваш працоўны калектыў не супраць, каб там яго? Там вельмі складана, іншая там мясцовасць, Подождите, іншая. Вы, наверное, не слышали. Мы еще раз повторимся, что мы на последнем заседании Совета, один из вариантов, мы предлагали размещение памятного знака внизу. Естественно, если мы предлагали один из вариантов размещения внизу, ну, по какие-то были причины у нас на это. Они были обусловлены в том числе и, будем говорить, эстетическими, ну, как он будет в пространстве и так далее. Вот. Что касается этой ситуации, которая вот сейчас, и этого месторасположения, оно обусловлено исключительно, я же вам и говорил, что абсолютно, вот есть такая зона охраны газопровода, вот только вот этот вот пятачок, который не попадает в зону охраны труб. Но, понимаете, как бы он, получается, в стороне, он не доминирует над всем, по сути дела, мемориалом. Ну, Это все как одно, у вас компромиссное. вот есть тут, в принципе, Вот он, вот. вот, вот, вот Вот это вот, можно, вот это да. место. Вот это Ну, я место. вам, ну, вы вот Я опять не разумею, не хотите сходить туда, Нет, да? мы сходим, пачакайце. Вось. Ну, это очень плохая картинка, но вот это в стороне. Это вот где это самое, где сейчас стоят люди. І ўсё ж такі, як прыйсці да кансэнсусу? А, вы меня спрашиваете? Ну, ваша, вы ж аўтар, вы зацікаўлены, каб помнік стаяў. Вот з пункту гледжання. Усё ж такі дамагацца і пагаджацца на вот эту ніжнюю частку. Я Просто щас, зразумейце, што калі ёсць вот абаронцы, калі вы на іх баку, ўжо больш аргументаў будзе перад прадстаўнікамі ўлады. Ну, вообще, мы, как вам и сказать, объясняю еще раз, что мы делали это, во-первых, всегда мы были открыты. И общались, и Олесь Чекольский, Это мы все, чули, да, да, ну да, да, да. заходили к нам в мастерскую. А как нам дальше в этой ситуации быть? Ну, у нас уже, в принципе, советом утверждено местоположение этого памятного знака. Понимаете? Вот именно это. Сейчас совет утвердил. Как там, как дальше быть, я не знаю, честно говоря, в этой ситуации. Реакции никакой не было. Может, калі вы хотите, у нас в машине лежит весь Ну, мы макет ведаем, этого, мы ведаем. Да, помніка. Мы его можем вам показать. Спадарыня Вольга, ну вот што сёння атрымалася? Што, ў прынцыпе, вы пачулі бок абаронцаў, яны згодны ўнізе. Месца вызначана тут. У прынцыпе, вот ваша пазіцыя, можна яго там размяшчаць, і калі вы далучыцеся, то ўжо будзе нейк... Ну, вы ж ведаеце, што гэта, ну, как бы, я як мастак, мы рабілі ўсё, калі мы нам вызначылі гэта месца, каб ён упісаўся ў гэтае месца. То есть мне здаецца, толькі мастацкая здольнасць, як ён упісваецца гарманічна ці не гарманічна ў гэтую сітуацыю. Мне здаецца, пытанне наконт места гэта сапраўды да замоўца і да Мінкульта, як яны ў гэтай сітуацыі вызначаць. Таму што мы, ну, у нейкім сэнсе мы падпарадкаваны ім. Ясно. Все, да? Так что мы? Да. Ну, не совсем близко. Так. И тут каплицу, там совершенно другой должен быть памятник. Или это совершенно должен быть действительно более масштабный проект. Ну, входная группа такая. Даже не просто. Знаете, классно было бы, если бы И там, и там. Это все официально. Каб гэта ўсё, каб яны гэтыя лісты, каб гэта не закончылася на то, што мы, ну, таксама з боку усіх людзей, которые до нас прыходзяць, мы неаднаразова казалі, калі у вас ёсць какие-нибудь супярэчнасці, калі ласка, дашліце афіцыйныя лісты да Фейсбука, ой, да Мінкульта. Не пішыце гэтыя Гэта скончваецца, усе гэтыя, вось мы пабузілі, і ўсё скончваецца ў Фейсбуку. Мы напішам нейкую статью там у нашай Ніве, там аддадзім, напішам артыкул. А калі мы пытаем, до вас прыходзілі для Мінкульта нейкія афіцыйныя лісты? Нет, до нас нічога не прыходзіла. То есть, ну, можа, таксама вы все-таки прыйдзеце да афіцыйна і афіцыйна данесіце сваю пазіцыю. Ну, правда, ходили. И ходили с журналистами, и до Яцко ходили оборонцы. Ну, рабілі мы сюжэты, з імі стрым Так рабілі. сюжэты вы рабілі, але ж, слухайце, глядзіце, ёсць працэдура. Ліст, калі будзе атрыманы адказ на гэты ліст, калі гэта будзе адмова, вы бярэце гэтую адмову і ідзеце далей. Вось каб гэтая працэдура дакументальная, яна была, але артыкулы, мне здаецца, там яны таксама, ну, не чытаюць. А чаму мы мусім звяртаць увагу на артыкулы? Мне шкада гэтай сітуацыі, што прыходзіцца ў такім афіцыйным парадку гэта, але гэта, ну, такая сітуацыя. Афіцыйна. Мы як змагаліся, мы як Ну, змагаліся. Грукаліся да Якубовіча, мы грукаліся да Мінкультуры, мы грукаліся ў гэтай дзверы, як гэта, што не грукаліся. Але Ну, пакуль вось людзі разбіраліся і такімі кубкамі абмяркоўваюць, амаль гадзіну слухалі адзін аднаго. Я так, па маім адчуванні, кансэнсусу ўсё ж такі няма, таму што прадстаўнікі абаронцаў Курапатаў настойваюць, каб помнік быў унізе, афіцыйныя асобы, што помнік павінен быць тут, хаця аўтары, ў прынцыпе, не супраць, каб помнік быў унізе. Чым скончыцца эта размова, пакуль цяжка сказаць, але адзінае, што прадстаўніца Мінкульту абяцала данесці сваю пазіцыю да свайго кіраўніцтва. Тое самае абяцаў зрабіць намеснік старшыні Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі, якія лічацца замоўнікамі. Але пакуль вот чым гэта скончыцца, цяжка сказаць. Адзінае, што я дадам, калі мы сюды ішлі ў Курапаты, то ўжо ўручную людзі рыдлёўкамі там вот эту брукаванка, дзе будзе дарожку, нешта там рабілі, але ехалі две такія магутныя адзінкі тэхнікі, экскаватар і трактар з каўшом. І зараз вот усё ж такі нас запрашаюць аўтары канцэпцыі Вольга Нечай і Александр Аганаў, Сергей Аганаў, прабачце, паказаць помнік. Вот зараз мы ўсё ж такі макет помніка. Мы зараз падыдзем на тут у машыне, гэтая канструкцыя іх, і пакажам гэты праект помніка. Сапраўды разгледзець варыянт унізе, і сапраўды там месца файнае, там можна і будзе гэты мемарыял глядзець, сапраўды будзе пярэчыць. Это почекайте. А что, в машине там больше, да? Нет, в машине А макет, макет? Ну, в 1.10. Менавіта макет, а? Машину уже? Так, ну, все, а ваша журналистка? Там хрипели. Я не моцна перашкаджала? Да не, ой. Стрым, блин, учора 5 гадзін чакалі па пол. Ой, на дворе еще. Вам просто акклиматизация супер. А, да ладно, не, у нас давно тепло. У нас зон 10. Вось зараз мы ідзем па гэтай пракладзенай ўжо дарожцы. Тут будзе брукаванка. Учора вось яе разраўнялі амаль да Галгофы. І наперадзе ўсё ж такі мы бачым тэхніку. Хаця калі мы ішлі сюды, то людзі на камізэльках, у якіх было напісана «Управление центр», рыдлёўкамі раскопвалі. Вось зараз прывезлі нейкія Такія брусы вялікія. Мы бачым, што разгружаюць рабочыя. Дарога ўжо так больш-менш утрамбоўваецца. Вось тут брусы. А для чаго гэта? Апалубка. Будзе рабіцца апалубка. Вялікімі мазамі прывезлі драўляную апалубку. Акрамя разгрузкі тут пакуль нічога не адбываецца, рабочыя не працуюць. Хаця вот збоку я бачу пад самай кальцавой дарогай усё ж такі нешта там экскаватар робіць хавшом. Ольга Миколайчик кантралюе працэс, фатаграфуе, здымае на відэо, але тут сапраўды капаюць рыдлёўкамі. Гэта Павел Севярынец, гэта хлопцы, якія вызваліся дапамагаць. А я пойду пока все разношу, потому что разобранный будет. А где у вас машина? Ага, на горочке. Да, вы, наверное, если хотите, я пока там... Павел, а это вы добраахвотна выклікаліся дапамагаць? Ну, нават не столькі дапамагаць, таму што тут рылі экскаватарам, мы іх спынілі. Экскаватары адсюль вывелі. Мы будзем капаць уручную і перабіраць, што ёсць. Пасля яшчэ нам паабяцалі археолагі падысці паглядзець, што тут ёсць. Ну, адрылі кабель, бачыце, нейкі. Незразумела, які. Выклікалі ўжо вайскоўцаў, выклікалі газавікоў, яны сказалі, не наш, чый. Павел, ну ўсё ж такі, вот спадар Кошман, археолог, сказаў, што ў іх ёсць дакументы, заданні, і яны гатовы былі учора прыступіць, ім тыдзень трэба, каб гэты раскоп 3 на 3 зрабіць. Як вы лічыце, гэта варта ці ўсё ж такі гэта трэба спыніць? Мы супраць таго, каб там гэты знак стаяў. Мы проста патрабуем грамадскага абмеркавання і згоды, дзе будзе стаяць гэты знак. Мы лічым, і аўтары таксама не супраць, каб гэты знак стаяў тут. Ясна. Добренька, дзякую. Дзякую, дзякую. Да, ідзём мы зараз паглядзець знак усё ж такі. Нам абяцалі паказаць, дастаць. Гаварильня. Эта тетка с культуры ушла, все еще осталось. Усе пакуль гавораць, яшчэ размаўляюць дагэтуль. Я разбираюсь для составления протокола 22. Нет, обязательно ваше присутствие. Скажите, вы отказываетесь последовать служебному автомобилю? Она уже сказала, 3 раза сказала. А нам скажите. У нас вот скажите, корпоративная солидарность. Отказываетесь последовать служебному автомобилю? Я не отмовляюсь. Пойдем. А на подставе чего она повинна... 3 раза сказала. 3 раза уже сказала. Вы идете или нет? Я иду, зараз иду. А скажите, куда вы везете? В Боровлян? Я вам ничего не рассказываю. Пройду. Только что мы поднялись с Куропатского лесу на стоянку и на выходе уже чакалі корреспондентку Белсату Ольгу Чайчиц. Яе затрымалі, причем міліцыянт тлумачыў, што за падзеі учорашнія, быццам бы, што яна тут без акрэдытацыі вела рэпартаж з Курапатаў, калі прыехала будаўнічая тэхніка. Далей ён нічога не стаў тлумачыць, сказаў, што павінны праехаць у аддзяленне. І вось Ольгу пагрузілі у «Жигулі» і павезлі, я так зразумела, у Бараўлянскі райаддзел міліцыі. А вось зараз тут нам архітэктары усталёўваюць сваю кампазіцыю, макет, і зараз просто нам патлумачаць аўтары, што яны хацелі ў гэтай канцэпцыі гэтай сказаць. Вось Ольга якраз тут шчыруе, паставіла такой фундамент і вось зрабіла гэты макет. Гатовы? Патлумачыць, так? Так, конечно. Што мы тут бачым? Ну, вось тое, пра што мы гаварылі, што мы сходзілі з формаўтварэння, што мы сыходзілі з формаўтварэння, што гэта мы, што гэтая капліца, і она ўвасабляе, гэта канструкцыя ўвасабляе сабой капліцу, якая зроблена з іржавага металу. Вось тыя надпісы, аб якім я вам казала, вось мама, тата, братка, цётка. Але мы яшчэ бралі такі не проста мама там, а вось нейкія такія кропкі, якія больш пачуццёвыя, то есть звароты такія: матуля, тата, татачка. То есть, ну, вось на нейкую эмацыйную сувязь, ну, потому что мы же не называем мать, отец. Мы звяртаемся інакш, і вось для кагосьці, хто там пагіб, гэта мой татачка, там, і яшчэ хтосьці, мой дзед. А што ў сэнсе? Ну, таму што гэтая капліца, то таксама гэты сімвалам абраны звон. Гэта звон, які не мае языка, таму што гэта як сімвал таго, што аб гэтым даволі доўга ўсе маўчалі. Гэта маўклівы звон, які вісіць з такім напамінам. Гэта ранены звон. Ён у нас выпаўнены, ну, такі з шыбінамі, нейкімі патрэскамі, таму што вось, ну, как бы сам менавіта гэты звон олицетворяе. У аснове кампазіцыі вось гэта канструктыўны элемент, гэта мы бралі на ўвазе беларускай тэматыкі як сімвал прэдкаў. Ну вось гэта. Калі, ну, знізу людзі будуць падыходзіць, і яны яго будуць бачыць. Гэта сімвал, ну, вось прэдкаў, які ляжыць у аснове. Ну, з беларускай арнаментыкі. Вольга, а вот якія памеры? Так, зараз я патлумачу яшчэ пакуль, які тут сімволіка. І таксама ў самым нізе у нас размешчаны спіл дрэва, як, ну, сімвал спіленага дрэва, які ўвасабляе сабой вот гэты, ну, гадавыя кольца. Які памер? А, ну і таксама мы гэта ўсё абкладваем драўлянымі дарожкамі, таму што, ну, мы не лічым, што не трэба тут рабіць нейкія бетонныя, яшчэ что-то. Ну, мы ўсё ж такі ў лесе, і інтэграцыя павінна быць вельмі гарманічнай, таму у нас з'явіліся вот драўляныя насцілы, па якім можна абысці ў гэты помнік. Памеры. Вось гэты габарыт у нас 2 метры 30 сантиметров, у вышыню ён 7 метров. А, казалось бы, ну, то есть 7 метров, это кажется, ну, 7 метров. Але калі вы пабачыце крыжы, яны, калі мы іх лічылі, яны 5,50. То есть ён не даволі, ну, яно, Полтора ну, метра вышэй. Так, паветра, яно вельмі сильно сцісківае усе аб'ёмы, таму ён не велічэзным будзе там. У гэтым месцы мы рабілі вось гэтыя прыкметы. То есть, ну, вось такі вобраз, які мы зрабілі, здаецца, каб і не забыць усіх і не пакрыўдзіць усіх. Ну, і як мы лічым, ну, я як мастак магу сказаць, што, ну, мне за сваю справу не сорамна, і менавіта як мастацкую вобразнасць. Што там будзе адбывацца далей, ну, як будзе. Проста будзе вельмі шкада, я так зразумела, сёння не паразумеліся, да нейкага рашэння, агульнага кансэнсусу не прыйшлі. І проста вот па-чалавечы будзе вельмі шкада і аўтараў, і абаронцаў, таму што вот не дай бог ён стане вот помнікам не еднасці менавіта, не яднання, не нейкай там памяці, а проста вот нейкім помнікам раздору. Ну, я не разумею, чаму нам адмаўляюць. У меня таксама сям'я, якая была раскулачана, якая пакутавала таксама ад савецкай улады. Ну, з аднаго боку, мой дзед быў раскулачаны таксама і пагіб дзесьці там. Яго кінулі паміраць. Чаму я не маю? Чаму менавіта, ну, не маю? З другога боку, мы таксама, моя сям'я, мой дядька двоюродны, мой дзед двоюродны, ён схадзіў на вайну, дайшоў до Берліну і быў рэпрэсаваны пасля, таму што ён быў, ну, акружаны. Ну, то есть моя сям'я таксама атрымала пакуты ад рэжыма. Чаму я не маю, ну? У Сергея таксама, то есть калі ўсе аўтарскі калектыў, калі все пачалі гэта капаць свае гісторыі, то есть у кожнага, мне здаецца, те, хто жыве на Беларусі, хто капне сваю радавод, кожны капне гэтую сітуацыю, кожнага гэта, чаму адмаўляць нам, так што мы таксама не маем грамадзянскай пазіцыі, я не ведаю. Не, ніхто ж не адмаўляе, проста вот зараз ужо менавіта спрэчка з-за месца. Ну, мне здаецца, як будзе, так будзе, калі, ну, людзі, гэта, мне здаецца, будзе ўжо на іх, ну, калі яны палічаць, што гэта не можа там быць, і яны будуць як-то раўнаваць, но мне здаецца, гэта ўжо будзе на іх совесці, ну, як, а не, ну, я, мы, яшчэ раз, ну, как бы я хочу показаць, я не разумею, чаму яны нас не чуюць. Мы так хацелі яго гарманічна ўпісаць, каб і не замінаць той камень. Нам, ну, таксама мы, калі мы першыя рабілі на конкурсныя праекты, таксама мы ўходзілі низ, ну, это, ну, лагічна, ну, нам зацвердзілі тое месца, і мы павінны, ну, працаваць з тымі умовамі. І зрабіць, каб максімальна выжыць, каб гэта не было, нікога не пакрыўдзіць. Я не ведаю, чаму так зараз атрымоўваецца, таму што сапраўды мы са ўсімі гэтымі людзьмі размаўлялі. Яны прыходзілі, мы ім растлумачвалі, і мне казалось, што мы знайшлі нейкі дыалог, але, ну, вось. Дзякуй вялікі. Гэта была адна з аўтараў праекту вось гэтага помніку, Вольга Нечай. Яна разам з Сяргеем Аганавым вось зрабіла гэты макет і праект помніка. Ну, а мы, я думаю, на сегодня нашу трансляцию заканчиваем. Я нагадаю, что Радио Свобода вела наўпроставую трансляцию с Курапатаў, где сегодня собрались прадстаўнікі абаронцаў, актывісты, мастакі, прадстаўнікі ўладаў, намеснік старшыні Федэрацыі прафсаюзаў Мікша Александр, які з'яўляецца замоўнікам, з чыноўнікаў была прадстаўніца Мінкульту, быў старшыня менавіта вот этой журы конкурсу, рэктар Беларускай акадэміі мастацтваў Михаил Баразна, іншыя чыноўнікі. І тут паралельна вот з мітынгам рабочыя ўсё ж такі робяць гэтую дарогу. Сёння яны робяць апалубку. Ужо такая траншея трамбуецца зараз, дзе будзе брукаванка. Прыехала, прывезлі апалубку, але абаронцы ўсё ж такі адстаялі, што не будуць тут капаць экскаватарамі, бульдозерамі і каўшамі, і Павел Севярынец з іншымі рыдлёкамі, вот асабістым прыкладам там паказваюць, як рабіць. І яшчэ адна такая істотная дэталь, што другі дзень тут ужо знаходзяцца археолагі, у іх ёсць тэхнічнае заданне менавіта на месцы на Галгофе, дзе павінен стаяць паводле праекту і пляну гэты помнік, там яны павінны ўжо рабіць раскопы. Як нам Вадзім Кошман з Акадэміі навук сказаў, што прыкладна 3 на 3 такая пляцоўка будзе і глыбіня 2 метры, і паколькі спрыяе надвор'е, то яны павінны, ну, за тыдзень гэта ўсё скончыць. Але вот пакуль раскопы не пачаліся, археолагі свае прэтэнзіі, што яны гатовы працаваць, ім не даюць. Ну, сёння вот мы выслухалі ўсе бакі. Но я нагадаю, што Радыё Свабода вяло наўпроставую трансляцыю. З вамі былі Інна Студзінская і Алесь Матафонаў за камерай.